Сёння артрыт маладзее, б'юць трывогу рэўматолагі. Гэтай хваробе падвержаны не толькі пажылыя, але і маладыя людзі, нават дзеці. Часта гэта абумоўлена менавіта маларухомым вобразам жыцця. У дзяцей артрыт працякае дастаткова актыўна, што патрабуе тэрміновага ўмяшальніцтва. От своевременности постановки диагноза зависит и прогноз, и успех в лечении пациентов. С учетом того, что инвалидизация этих пациентов очень высока, в молодом возрасте лечению придается большое значение, в том числе и новым методам диагностики и новым методам лечения настоящей патологии. Часто артрыты працякаюць скрыта і маскіруюцца пад іншую паталогію, таму медыкі не перастаюць паўтараць, што важна своечасова наведваць урача. Сёння захворванні суставаў займаюць 3-е месца сярод захворванняў насельніцтва Беларусі. За першае паўгоддзе 2019 года ў Брэсцкай вобласці выяўлена 19 539 выпадкаў артрыту. Гэтая лічба амаль не змянілася з мінулага года, а па статыстыкі ў 5 разоў часцей, чым у мужчын, артрыт назіраецца ў жанчын. У меня давно болят суставы, и считаю, скажем, самым важным это своевременно посещать врача, своевременно применять препараты, которые назначают врачи. Кроме стандартной терапии, которая использовалась десятилетиями, это и нестероидные противовоспалительные препараты, и хондропротекторы, и антибиотикотерапия. На сегодняшний день мы можем использовать препараты глюкокортикостероиды, допустим, для внутрисуставного введения. Артрыт – захворванне, якое можна папярэдзіць. Умовы простыя, але вельмі важныя, кажуць рэўматолагі. Правільнае харчаванне, нармальная маса цела і актыўны лад жыцця. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».